Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Похвалёны Езус Христос, вітаю вас, наши дарагія радыёслухачы. І сёння кожную пятніцу мы працягваем нашыя сустрэчы з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, які нас прыгатаўляе да лепшага пазнання кананічнага кодексу касцёла. І мы трываем цяпер у нашых разважаннях, трываем у тэме правы і абавязкі вернікаў. І зараз хацеў бы папросту прывітаць, перш за ўсё, похвалёны Езус Христос. І папрасіць таксама трохі больш распавесці ўжо аб тым, аб чым мы казалі, так узгадаць нашым радыёслухачам, бо некаторыя, можа, толькі вось зараз далучыліся да нас. Некалькі перадач таму назад мы распачалі наогул гаворку аб верніках, хто такія вернікі, праз што чалавек становіцца вернікам, мы сказалі, это сакрамент хросту, тое, што аб'ядноўвае ўсіх нас. Тады сказалі таксама аб тым, што паміж вернікаў вылучаюцца вернікі свецкія, асобы духоўныя, якія прымаюць сакрамент пасвячэння. І з адной і з другой групы вернікаў таксама ёсць тыя, хто праз асаблівае наследаванне Хрыста, праз прыняцце евангельскіх абяцанняў, перадусім абяцанняў чыстасці, беднасці, паслухмянасці, асаблівым чынам хочуць наследаваць Хрыста, і такія людзі мы называем народзе законнікамі, законніцамі, прадстаўнікамі судакансакраванага жыцця, альбо наогул жыцця кансакраванае, як цяпер называем. Іначай кажучы, монахі-монашкі. Іначай так, але не толькі. Бо там ёсць, як дойдзем да гэта, будзем казаць, так па-простому можна так сказаць, але там ёсць пэўныя нюансы, якія таксама можа ў сваёй часе. Я чаму таксама папрасіў узгадаць у сувязі з тым, што да нас прыйшлі пытанні, дык вось менавіта гэта ўзгадненне дапаможа нейкім чынам наблізіць гэтае пытанне. Да нас напісала гаспадарыня Галіна, яна просіць патлумачыць розніцу паміж правам і магчымасцю, альбо якая суадноснасць паміж гэтым правам і магчымасцю, якія належаць да вернікаў. Цікавае пытанне. Калі мы говорим аб правах чалавека, правах кожнага верніка, то эта рэч, скажем, з'яўляецца адной з найбольш фундаментальных справаў, таксама ў жыцці кожнага хрысціяніна. Мы казалі, права на хрысціянскае выхаванне, напрыклад, права на літургію, права на заспакойванне сваіх духоўных патрэбаў і іншыя права, пра якія мы ўжо узгадвалі ў нашых перадачах. Што датычыць магчымасці, на жаль, магчымасць не заўсёды можа быць. Напрыклад, паглядзім гісторыю яшчэ не так даўно, якая была 30-40 гадоў таму назад, часы Савецкага Саюза, правы ў вернікаў былі такія самыя. Яны былі. Яны гарантаваліся дзяржавай і канстытуцыяй. І касцёлам гарантаваліся. Пакуль пра кананічнае права гаворым, у кодексе, нават старым кодексе 17-го года таксама некаторыя правы былі прапісаны, што вернік мае права маліцца ў сваім абрадзе. Але калі паглядзім на мапу Савецкага Саюза, асабліва тое, што ад усходу Беларусі туды далей да Аляскі, там святароў было вельмі мала. І пытанне, наколькі вернікі мелі магчымасць рэалізаваць сваё права. Права ёсць, але ці ёсць магчымасць, это залежыць іншыя рэчы. Але это не азначае, што калі у чалавека няма магчымасці, што ён там горшы ці што-небудзь іншае. То есть права, фундаментальнае права, якое права вернікаў, якое гарантуе касцёл, яно ёсць. Толькі, паўтаруся, не заўсёды ёсць, на жаль, магчымасць гэтыя правы выканаць. Альбо наадварот, ёсць вялікія магчымасці, а няма права, бо гэтае права, як кажуць, абмяжоўвае права іншага таксама. Напрыклад, таксама такая сітуацыя можа быць. Поэтому я думаю, што спытарыня Галіна больш-менш мы адказалі на ваше пытанне. Другое пытанне, якое да нас даслалі, па сутнасці, таксама, мне здаецца, яно ўжо можа не столькі да правоў, колькі да абавязкаў. І я гэты вось канон, скажем так, на памяць уже вывучыў, 222 параграф 1. Разумею. І, быць можа, менавіта да гэтага канона, да гэтага параграфа належыць гэтае пытанне. Як ставіцца да практыкі дзесяціны? Многія пратэстанты маюць так. Якая пазіцыя касцёла?
Ну, скажем так, адразу касцёл супраць дзесяціны нічога не мае. Пачнем з таго. Толькі тут, мне здаецца, трэба звярнуць увагу на некаторыя рэчы і больш, скажем, больш глыбока падысці да гэтага пытання. Наогул пытанне, якое датычыць фінансаў у касцёле, яно заўсёды дэлікатнае і, можа быць, з некаторага боку так трошкі аднабакова асвячаецца ў некаторых сітуацыях. Да? Я, напрыклад, калі я вучыўся ў школе яшчэ ў савецкай, там, 80-е, 90-е годы, нас вучылі, што вось касцёл, царква такія былі благія арганізацыі, што яны патрабавалі ад вернікаў царкоўнай дзесяціны. Ай-яй-яй, да? То есть чалавек, мало того, што была баршчына аброк, павінен быў на паноў працаваць, да, так яшчэ і касцёл свае 5 копеек устаўляў, і ж трэба было надаваць касцёлю касцёльную дзесяціну. Вось. І ў многіх людзей такое вось меркаванне склалася, да, што ну, касцёл толькі стаіць, і царква стаіць, і толькі адзіная якіх мэта функцыянавання гэтай інстытуцыі, толькі абабраць беднага чалавека. Да? Толькі мы сапраўды павінны паглядзець нават цяпер, калі едзем у прыгожыя еўрапейскія краіны ці ў іншыя краіны, да? Дзе прыгожыя стаяць касцёлы, прыгожыя цэрквы, прыгожыя іншыя рэчы, звязаныя з касцёлам, да? То сапраўды на будову гэтых рэчаў патрэбны былі сродкі. І таксама тыя, хто займаецца сёння будовай касцёлаў, яны вельмі добра разумеюць і колькі гэта каштуе. Ну, я ведаю, колькі каштуе Радыё Марыя. Так, вы ведаеце, колькі каштуе Радыё Марыя. Сёння каштуе ўсё. Ну, і заўсёды каштавала. Так, і заўсёды каштавала, да? То есть няма такой магчымасці, што нехта пры там у сутане ці ў каларадцы ці ў хабіце законным, яму так проста нехта нешта зробіць і дасць. Абсалютна не. Нават часамі наадварот бывае, да? Поэтому тут справа вельмі важным з'яўляецца і ў касцёле гэтае заданне фармаваць вернікаў такое пачуццё адказнасці за наш касцёл. Бо вельмі часта, ну, скажем так, ведаю, адкуль гэта можа ісці, толькі, можа, не буду казаць, у верніка ёсць такое пачуццё, што нам нехта нешта павінен. Да? Там за мяжы павінен дапамагчы, там Польша, Германія, Ватыкан, Амерыка, яшчэ невядома хто. Ну, бо яны багатыя, яны багатыя, а мы бедныя. Да? Сапраўды гэта не так. Я нават некалькі разоў, будучы ў Германіі, нават адзін раз вымушана павінен быў там правесці амаль што тыдзень машына сапсавалася, поэтому прыйшлося пабыць. Вось. І нават там бачу, як там такія самыя, ну, пенсіянеры, конечно, можа, некарэктна параўноўваць па меры пенсіі, але там такія людзі старэйшыя сапраўды збіраюць пад касцёлам тыя сродкі для дабрачыннай арганізацыі таго самага Рэнавабельса, якім пасля памагаюць будаваць нам касцёлы. Да, то есть, па сутнасці, ну, людзі дабрачыннасцю займаюцца, людзі нейкія сродкі са сваіх заробкаў, яны ахвяруюць на касцёл, таму што для іх касцёл это нешта вельмі важнае. Это касцёл, это мой дом, это тое, это дом Божий, это там тое месца, дзе я атрымоўваю збаўленне, урэшце рэшту. Да? Бо, на жаль, бывае часамі, як і, конечно, не хочацца нікаго пакрыўдзіць, вось, але часамі якую тацу збіраеш, бачна, што чалавек там мелася, што ў кішэні ёсць 1-2-5 копеек, яшчэ талончык на тралейбус выкарыстаны, кіньце эту тацу, наце, забярыце, каб ніхто не сказаў, што я нічога не даю. Калі гэта ахвяра для Пана Бога, ну, то сапраўды, ну, не хочацца там працэнты вызначаць і гэтак далей, вось. Але тым не менш, адказнасць у людзей за парафію павінна быць. Мне ўзгадаваўся такі вось жарт, як гэта двух вернікаў паміж сабой паспорылі, паспрачаліся, хто менш за ўсё на тацу дасць. Вось, і калі падышоў вось закрысціянін, які збіраў тацу, адзін кінуў капеечку, вось, і так усміхаючыся глядзіць на другога, а той кажа, ён за нас дваіх паклаў. Ну, і вось так таксама можа быць. Тым больш, што нават я у адным з касцёлаў Расійскай Федэрацыі недавно быў, і там проста пры ўваходзе ў касцёл ёсць вось гэта тэма дзесяціны вельмі моцна. Там, конечно, святары-амерыканцы працуюць вось у гэтай парафіі. Трохі іншы падыход. Трохі іншы падыход, але тым не менш, там вельмі канкрэтна вернікам тлумачыцца, што сапраўды справа ўтрымання касцёла, яна ляжыць на нас. Ніхто нам, на жаль, сёння больш грошай не даеце. Мы павінны заплаціць столькі. Толькі тут вельмі важнай справай з'яўляецца таксама празрыстасць, да, у разлічэннях. Мы ўсё ведаем, колькі сёння каштуе цяпло.
Усе ведаем, колькі каштуе святло. Усе ведаем, колькі трэба падаткаў заплаціць за тое, за сёе. Да? Таксама святар працуе, ён павінен хаця мінімальную зарплату атрымліваць, падаткі трэба заплаціць у фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Да? То есть усе гэтыя выплаты, ад іх ніхто не вызвалены сёння. Іх трэба зрабіць, да? Калі людзі бачаць, колькі каштуе таксама утрыманне святара, колькі каштуе утрыманне касцёла, ну зусім інакш можна да гэтага адносіцца. Поэтому, напэўна, тут не пытанне 10% ці не 10%, вось у кожнага ёсць сваё, хаця я ведаю некалькі католікаў, якія сапраўды дзесяціну на касцёл аддаюць заўсёды. І нават больш таго ведаю многіх святароў, якія таксама 10% сваіх заробкаў даюць на касцёл. Это про это не крычаць, не афішыруюць, але робяць. Але робяць сваё. І сапраўды, паверь, на такіх людзях трымаецца касцёл не толькі ў Беларусі. У мяне такое пытанне, чаму? Бо вось калі ўжо распачалі мы казаць пра дзесяціну, то я ў пратэстанцкіх супольнасцях вельмі часта сустракаў, што менавіта вось гэтая ахвяра дзесяціны, ахвяраванне дзесяціны з'яўляецца такім мандатам прыналежнасці да супольнасці. Інакш кажучы, калі ты складаеш, ты належыш да супольнасці, калі ты не складаеш, гэта азначае, што ты аўтаматычна самога сябе з гэтай супольнасці выключаеш. Ці вось у касцёле каталіцкім нечага такога вось няма, калі чалавек ахвяруе, ну бо па сутнасці ён утрымоўвае, выконвае гэты наказ касцельны утрымоўваць касцёл і дапамагаць у патрэбах касцёла. А калі ён сам сябе вось, з пункту гледжання маральнага грашыць, робіць зло, не утрымоўвае, абмяжоўвае, ці ён па сутнасці самого сябе не выключае поза межы касцёла? Скажем так, у некаторых краінах ёсць такая практыка, прычым гэта практыка звязаная з функцыянаваннем касцёла ў дзяржаве, напрыклад, тая самая Германія. Там ёсць вельмі канкрэтнае патрабаванне для кожнага чалавека. Кожны грамадзянін гэтай краіны, таксама той, хто мае від на жыхарства ў гэтай краіне, дэкларуецца, да якога касцёла ён належыць. Ці гэта католік, ці гэта пратэстант, ці гэта нейкі іншы касцёл ці супольнасці. І ў залежнасці ад гэтага нейкі працэнт ягонага падатку, 1%, у розных краінах па-рознаму зараз. У Германії. Магчыма. Вось 1% яго падатку ідзе на утрыманне гэтага касцёла. І, канешне, у касцёле ёсць кнігі, хто належыць, той не належыць, хто плаціць, то не плаціць, і гэтак далей. Вось. Толькі тут і то, што вы кажаце, калі чалавек дэкларуецца асобай неверуючай, то есть фактычна ён не належыць ні да аднаго касцёла, ну і прыйдзе справа пахавання, і па сутнасці яго ніхто не пахавае, бо ты не наш. Ну, бо ён сам сябе задеклараваў, так. І тут ёсць зноў-такі дваякі падыход да гэтага пытання. Я чуў, чаму? Таму што нават навучаючыся ў Польшчы, конечно, ведаем, што многія палякі выехалі туды на працу, і для таго, каб менш плаціць падатак, бо гэты падатак не то, што з агульнай сумы вылічваецца працэнт, толькі плюс 1% падатак ты должен больш заплаціць. Бо там, дзе вылічваецца, напрыклад, як у Італіі, там такой праблемы няма. Бо там ты плаціш адну суму, толькі з гэтай сумы ўжо ідзе там у Італіі 0,8%, отто per mille сістэма так званая. У Германіі 1%, толькі ты гэта адзін яшчэ павінен дадаткова заплаціць. І вось многія для таго, каб гэты працэнт не плаціць, яны гавораць, што яны атэісты, што яны да касцёла не належаць. Пасля чаго у польскія курыі прыходзіць інфармацыя з парафій нямецкіх, якія гавораць, такі-то чалавек фармальна выступіў з касцёла. Афіцыйна? Афіцыйна, так, ён выступіў. І ў сувязі з гэтым, хачу сказаць, што афіцыйнае выступленне з касцёла – гэта апастазія. Гэта не толькі грэх, гэта злачынства, за якое прадугледжана пакаранне экскамуніка, лята сентэнцыя. Гэта вельмі паважная справа. Хаця людзі ў большасці не разумеюць, яны гэта, можа, не для таго выходзяць з касцёла, што не маюць веры, а для таго, каб не плаціць падатак. І вось гэта пытанне, колькі моя вера каштуе па сутнасці, да? То есть, калі мне шкода 1% падатка, і я для гэтага гатоў сказаць, каб гэты працэнт не заплаціць, я гатоў сказаць, што я не веруючы, то колькі моя вера каштуе, што для мяне значыць? Ну, але ў гэтым моманце альбо сведчанне аб веры, хаця гэта не сведчанне аб веры,
Альбо гэта папросту грэх падману. Тут такая ўжо маральнасць уваходзіць такая. І больш таго, ведаю, што польскія куры ў большасці не прымаюць такіх апастазій, таму што ўсё ж такі апастазія згодна з правам, які павінна быць, то трэба прыйсці да пробашча і ў прысутнасці двух сведкаў менавіта сказаць аб тым, што я, ну, скажам, не веру ў Бога, не хочу плаціць падатак. А это розныя рэчы трошкі, хаця сігналы ёсць, нават у нашу куру два разы прыйшоў такі дакумент, што нейкі там беларус, выехаўшы, які быў ахрышчаны ў касцёле, выехаўшы ў Германію, задэклараваў сабе як асоба неверуючая, вось такім чынам, то есть фармальна выйшаў з касцёла. Кажу, гэтыя справы сапраўды вельмі такія, ну, далікатныя. Вось тут не хочется 10%, не 10%. Вось, но толькі калі касцёл для мяне важны, то я павінен ведаць, што утрыманне касцёла каштуе. І гэта абавязак, які ляжыць, спачывае на мне. Пра які мы кажам, што ніхто з боку не дасць. І бачна, што ў старэйшых людзей гэта ёсць часамі. Да? Вось, яны сапраўды савецкія часы яшчэ памятаючы, там той рубль бабкі захоўвалі, каб даць на касцёл сапраўды, ну, бо трэба было і рэстаўраваць, і рамантаваць. І цяпер это трэба, нідзе это не дзенецца. І вось калі, напрыклад, ну, бо пытанне гучыць, як ставіцца да практыкі дзесяціны? Добра ставіцца. Не, добра касцёл. Толькі што цяпер як вось выбраць, куды гэту дзесяціну прызначыць, куды яе накіраваць, ці у свой касцёл, ці больш патрабуючым, ці на радыё Марыя, напрыклад. Так, можа быць. Это уже вольная воля чалавека. Вось, напэўна, я яшчэ раз паўтаруся, ведаю людзей, якія ахвяруюць, просто ведаю адзін раз аднаму касцёлу, другі раз. Тыя будуюцца, якія касцёлы. Сапраўды, нам здаецца, касцёл так будуецца паўстае з нічога. Это сапраўды святары, якія будуюць, ведаюць, наколькі цяжка дастаецца кожны рубель. Ведаю, збіраў на будову. А цяпер на католік бае радыё Марыя. Ну, вось, поэтому я на куры таксама збіраю тут іншымі спосабамі. Вось. Так што маю надзею, што адказы прагучалі. Так, я спадзяюся. Так, калі яшчэ пытанне засталіся, калі ласка. Гэта тэмы не трэба баяцца. Сапраўды не трэба баяцца. Вось, ну, проста рэальна падыходзіць да рэчаў. Ну, на жаль, мы ў грамадстве жывём, ведаем, што колькі каштуе. І сёння, яшчэ так, калі далей ўжо падыдзем, калі мы мінулай перадачы больш размаўлялі аб правах і абавязках усіх вернікаў, да, то сёння і духоўных, і свецкіх, то сёння больш можа звернем увагу на правы і абавязкі свецкіх вернікаў. Да, то есть людзей, якія, як мы кажам, жывуць у свеце, якія не маюць... Тыя каноны, которые там ідуць пасля 222-го. Так, пасля 223-го. Трэця. Так, вот 222 это то, што вы запомнілі наконт 10. Ну, так. Але ўжо тыя каноны, якія таксама гавораць о правах абавязках менавіта людзей свецкіх, як тых, якія займаюць таксама у касцёле і ў свеце, да, ну, канкрэтнае месца. І 225 канон, першая параграф гаворыць так. Свецкія, таксама і ўсе вернікі, праз хрост і канфірмацыю, прадвызначаныя Богам для апостальства, маюць агульны абавязак і права супрацоўнічаць, як індывідуальна, так і аб'ядноўваючыся ў таварыствы, дзеля таго, каб Божую вестку аб збаўленні спазналі і прынялі ўсе людзі на зямлі. Гэты абавязак становіцца яшчэ больш моцным у тых акалічнасцях, калі толькі дзякуючы свецкім людзі могуць пачуць Евангелие і даведацца аб Хрысце. Я ввогуле не ведаю, ці нашы вернікі ввогуле ведаюць аб гэтым, што яны таксама маюць абавязак абвяшчаць Евангелие Хрыста. Я думаю, ведаюць, таму што... Бо заўсёды казалі, што гэта святар павінен. Святар мусіць, святар павінен, ён вучыўся на святара, ён узяў на сябе гэты вось крыж, які трэба рухаць. А свецкі то што? Свецкі так пасядзіць, паслухай, што там святар гаворыць. Вось такі святар вяшчае самбоны, канешне, жыццём. Але свецкія вернікі маюць абавязак сваім жыццём перадусім, як індывідуальна, так і збіраючыся ў таварыстве, аб'ядноўваючыся ў таварыстве, маюць абавязак абвяшчаць добрую навіну аб збаўленні. На гэту тэму, напэўна, казанняў сказана вельмі многа. Да? Казанняў, канферэнцыі, рэкалекцыі. Я думаю, падкрэсліваецца не адзін раз, як важна абвяшчаць Евангелие сваім жыццём. Толькі у кодэксе ёсць такая рэч, на якую я б звярнуў увагу. Гэты абавязак становіцца яшчэ больш моцным у тых акалічнасцях, калі толькі дзякуючы свецкім людзі могуць пачуць Евангелие і даведацца аб Хрысце. Ёсць такія абставіны, ёсць такія месцы, куды святар не дойдзе. Ну так.
Может быть, место працы, могут быть нават тыя савецкія часы. Вязницы. Вязницы. Ну, вязницы часамі пускаюць святароў, вось, але Але не нашай канфесіі часамі. не, ну, по-рознаму гэта бывае, вось, але сапраўды ёсць месцы, дзе проста свецкія вернікі ёсць, яны працуюць, яны там знаходзяцца. Ну, святар там нават калі прыйшоў бы, напэўна, быў бы дыстанцыя, было бы нейкія іншыя праблемы і справы, да? То есть, і гэта вельмі важна, да? То есть, памятаючы аб тым, што у некаторыя, скажем так, месцы маюць доступ толькі свецкія вернікі. Вельмі важна, каб людзі у гэтым месцы таксама пачулі Божае Слово і пачулі аб Хрысце. Мне ўспамінаецца адна сітуацыя, вось, мне здаецца, мінулым годзе быў на рэкалекцыі адной вёсачкі на ўсходняй Беларусі, вось, і там была такая сітуацыя, што, понятно, ўсходняя Беларусь святароў не было там з 18-го года, то есть 100 гадоў амаль што не было, ну, 80, да? І там былі две дзяўчыны, якія хацелі стаць законніцамі. Святары, калі уязджалі, як пачалася эта бальшавіцкая рэвалюцыя, і сказалі, вы пакіньце, застаньцеся тутай, хутчэй за ўсё святароў тут не будуць, вы хоць тых людзей хрысціце. І гэтыя жанчыны пражылі доўгае жыццё, вось яны хрысцілі людзей, да? То есть, дзякуючы свецкім жанчынам, да, людзі прынялі сакрамент хросту. І цяпер, будучы нават на рэкалекцыях, людзі па-свойму трошкі моляцца. Бачна, што, то есть, ад касцёла былі атарваныя, вось, але пра Бога ведаюць, малітву ведаюць. Так, вельмі, і гэта сапраўды радавала сэрца, што сапраўды вось гэтыя жанчынкі, якія засталіся ў гэтых вёсках, вось, і яны людзей да Бога, што маглі, той рабілі, але рабілі. І вось тут паказана, што гэты абавязак выканалі. Я тут такого згадываю тую сітуацыю, аб якой распавядаў мне калісьці ксёндз-біскуп, як прыехаў вось менавіта на ўсходнюю часть Беларусі, вось, і жыхары гэтай вёскі вельмі моцна прасілі, каб ён маліўся па-каталіцку. А калі запытаўся, што значыць па-каталіцку, пачуў, што па-польску. Вядома, што па-польску ў яго нічога не было. Вось, был рытуал па-беларуску, ён усё як належыць это вось паводле рытуалу адправіў святую імшу, памаліўся, ўсё. Ну і бабулі былі вельмі ўсцешаны, кажуць, вось добра, говорить, і па-польску, і зразумела. Вось так, ну так. І поэтому вось абавязак сапраўды, ну, ёсць, і вельмі важна, каб вернікі аб гэтым памятаюць. Да, не столькі пропаведзі, там толькі сваёй паставай, да, сваёй паставай жыцця, сваім адносінам да іншых людзей. У мяне пытанне адносна вось гэтага канону, які толькі што прагучаў. Там было нешта такое, што вернікі могуць ці маюць права ці абавязак вось рабіць гэтае супольнасць, рабіць гэтае гуртаванне, аб'ядноўвацца. Ці гэта з'яўляецца нейкім абавязкам, ці гэта прапанова касцёла? Прапанова касцёла. Альбо індывідуальна, або аб'ядноўчыся ў супольнасці. Бо, ну, понятно, можа не заўсёды ёсць магчымасць, скажем, індывідуальны чалавек удзейнічаць. Да? Ну, усякія бываеце. Поэтому тут касцёл не абмяжоўвае. Можа, не ўсюды удасться, скажем, заснаваць парафію ў кананічным значэнні гэтага слова. Да? Ёсць нейкая супольнасць людзей. Можа, не заўсёды там ёсць святар, потому что мы кажам пра людзей светскіх, да? То есть то, што мы мінулым разам казалі, нам просто людзі аб'ядноўваюцца звычайна, успомнячы савецкія часы, у вёсачках бабулькі маёвай літанне спявалі, набажэнства маё адпраўлялі. Ну, то есть нейкім чынам, вось як маглі, маліліся, Хрыста людзям неслі, нехта ехаў, паглядзеў, а чаго той бабкі тут каля крыжа стаяць, можа, хтосьці штосьці падумаў. Ну, ось такія вот звычайныя простыя рэчы. То есть тут как бы касцёл тут не забавязвае да той або іншай формы, толькі прапановвае, як у канкрэтнай сітуацыі можна гэта зрабіць. Далей. Таксама кожны са свецкіх вернікаў, згодна са сваім становішчам, маюць таксама асаблівы абавязак насычаць і ўдасканаліваць евангельскім духам часовыя рэчы, каб такім чынам сведчыць аб Хрысце, асабліва ў ажыццяўленні розных спраў, а таксама ў выкананні сваіх непасрэдных абавязкаў. Зноў-такі справа вельмі падобная да першага, да? Толькі я так зразумеў, што гэта трэба ўсё несці да ксяндза, каб той асвяціў. Ну, можна. Але ксяндза няма. То як насычаць евангельскім духам тое, што маеш? Я думаю, ксяндз-мараліст больш на гэта пытанне адкажа. Ну так. Больш
об насычэнні маральным духам тут тэалогія. Евангельскім духам, Евангельскім тутай. духам, перапрашаю, так. Вось, ну, понятно, што можам пажартаваць, можам... Ну, але гэта вельмі моцна злучана з тым першым канонам, аб якім мы казалі, пра там я евангелізацыю. кажу, Уласным жыццём. Так, тое, што мы называем словом евангелізацыя, да? І зноў-такі не прапаведаванне замбоны перадусім, да? І не громкі крык на перакростках вуліц, толькі сапраўды сваім жыццём, у выкананні перадусім сваіх непасрэдных штодзённых абавязкаў. Дальше, калі людзі глядзяць на то, як я працую, говорю, о, то хіба веруючы чалавек, ну дзякуй Богу. А горш, калі скажу, што і гэта веруючы так себе захоўвае. Да? То есть людзі бачаць, людзі многа што бачаць, сапраўды, людзі разумныя на сённяшні дзень. Яны вельмі хутка вылаўліваюць тое, з чым я жыву, тое, што я прапаведую. Гэта сапраўды для мяне становіць каштоўнасць, ці я раблю, бо так трэба. Толькі хацеў бы узгадаць нашым дарагім радыёслухачам і тым, хто нас вось глядзіць цяпер пры трансляцыі, што такое евангелізацыя, бо мы вельмі часта думаем, што евангелізацыя гэта пераказ таго зместу, які знаходзіцца ў Евангеліі. На самой справе гэта абвяшчэнне добрай навіны, якую прынёс Христус, навіны аб збаўленні, навіны аб тым, што Бог стаў для нас айцом, паслаў свайго сына, каб той дзеля нас памёр на крыжы, уваскрос і ўзышоў на неба, дзеля таго, каб мы злучыліся нанова з панам Богам. Выбачайце, што такую маральную стаўку зрабіў. Ну, що так мараліст з каноністам споткаецца, нешта ж цікавага можна пачуць. Ну вось. Далей. Тыя светскія вернікі, якія жывуць у сужэнстве, маюць асаблівы абавязак. Яны павінны супрацоўнічаць у будаванні Божага народа, праз сужэнства і сям'ю згодна са сваім пакліканнем. Бацькі, паколькі далі сваім дзецям жыццё, маюць найважнейшы абавязак і права іх выхавання. Таму бацькі-хрысціяне павінны ў першую чаргу дбаць аб тым, каб іх дзеці былі выхаваны згодна з навукай, якую пераказвае Касцёл. Да? Гэты канон гаворыць канкрэтна аб сужэнствах. Зноў-такі аб выхаванні светскіх вернікаў, да, перадусім выхаванне выхаванне дзетак і выхаванне ў каталіцкай навуцы. Пераказ веры. Калі мы некалі, можа, дойдзем да спраў пакаральных касцёла, да, і я, можа, скажу тады, сёння у карных канонах ёсць такое, што бацькі могуць быць пакараны, калі не выхоўваюць дзяцей рэлігійна. Але ў старым кодексе 17 года было канкрэтнае пакаранне для бацькоў прадпісана, калі яны не выхоўваюць сваіх дзяцей у каталіцкай веры. Дубцом? Ну, не заўсёды дубцом. Там было пазбаўленне некаторых духоўных дабротаў. Могло быць пазбаўленне сакраментаў у некаторых выпадках, да, сапраўды, таму што Касцёл падкрэслівае, наколькі важным з'яўляецца найважнейшым, нават як канон гаворыць, да, першапачатковым заданнем бацькоў-хрысціянам выхаваць сваіх дзетак у веры. Да, але па сутнасці ён тутай у гэтым моманце гэты канон паўтарае той абавязак, які накладае на бацькоў сакрамент хросту. Так. Толькі пра гэта Касцёл час гаворыць. Ну да, на сакраменце хросту святар пытаецца: дарагія бацькі, просячы хросту для вашых дзяцей. Ці усведамляеце, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць сваіх дзяцей у веры Касцёла. І што бацькі адказваюць? Што ім ксёндз скажа, то і адкажа часамі. А вы, хростныя, ці гатовы дапамагаць бацькам? Так, але ў чым і праблема? У чым і праблема, да. Што вы просіце ў Касцёла Божага? І пачынаецца пералічваць здароўя, шчасця, грошаў. Знаешь, што на катэхезе не былі, благая катэхеза была. Да, то есть чарговыя абавязкі датычаць, конечно, асобаў свецкіх. Духоўныя, асобы, бацькі, калі гаворым пра лацінскі касцёл, да, то есть тут гэта чарговы абавязак для свецкіх вернікаў. Наступнае. Светскія вернікі маюць права на тое, каб у справах зямных ім прадастаўлялася тая самая свабода, што і іншым грамадзянам краіны. Да, это, можа, то, што пытанне было спадарні Галі наконт магчымасці правоў. То есть вернікі светскія, людзі веруючыя, маюць права на тое, каб ім прадастаўляліся тыя самыя правы, да, тая самая свабода, што іншым грамадзянам краіны. То значыць, Касцёл у гэтым моманце не абмяжоўвае правоў
вернікаў як грамадзянаў. Не абмяжоўвае. Больш таго, як бы клапоціцца аб верніках, гаворачы аб тым, што вернікам павінна быць прадстаўлена тая самая свабода, што іншым грамадзянам. То есть не можа быць ніякай дыскрымінацыі ў грамадстве у сувязі з тым, што нехта з'яўляецца веруючым. Толькі я не разумею тут ў гэтым моманце, мне здаецца, што вось гэтае права і так далее павінна дзяржава прадастаўляць. Павінна, так. А чаму Але гэта касцёл таксама, каб гарантаваць, що такі, што і з боку касцёла таксама ёсць клопат аб вернікаў, каб не было дыскрымінацыі. Хаця, зноў-такі, вяртаючы да пытання спадарыні Галіны, бывае за тым па-рознаму. Права-то ёсць, а магчымасці заўсёды ёсць. Так. І мы ведаем на сённяшні дзень, на жаль, многія супольнасці многіх краін, дзе хрысціян пераследуюць. Альбо абмяжоўваюць магчымасць іх дзейнасці. Так. Аднак далей, карыстаючыся гэтай свабодай, светскія вернікі павінны дбаць аб тым, каб іх дзейнасць была прасягнута евангельскім духам, а самі яны, прытрымліваючыся навукі, якую абвяшчае настаўніцкі інстытут касцёла, перасцергаючыся, аднак, у адкрытых пытаннях прадстаўляць сваё меркаванне за навуку касцёла. То есть ўсё ж такі павінны мець тое самае правы і абавязкі, толькі перасцерагацца аб тым, каб сваё ўласнае меркаванне выдаваць за навуку касцёла. Бо часамі ёсць розныя сітуацыі, касцёл гаворыць так, ён сказаў так. Хаця на самой справе чалавек чуе, што хоча пачуць. Я калісьці пачуў такое вось меркаванне ад адной бабулі ў адной парафіі. Не буду цяпер казаць дзе, бо мяне могуць пачуць тыя парафіяне, але вельмі цікава. Кажуць, ой, Жіка, што вы, говорить, перажываеце? У нас тут кожная бабуля па 2 семінары і 3 універсітэты закончыла. Яна говорить, і так мудрэйша ад вас, і так будзе казаць, кажа. Так, і так будзе казаць. Але тым не менш, ўсё ж такі, адна справа, калі чалавек сам кажаце, а другая справа, говорить, што ксёнд так сказаў. Альбо што касцёл, альбо што так трэба рабіць. Так, трэба рабіць. Я памятаю, вось калісьці, я ўжо святаром быў, вось, это быў 2002 год, хіба, і я прыехаў на Кальварыю. Вось, у сувязі з тым, што трэба было ўвайсці на Кальварыі там, это было падчас імшы, то я так вось збочку пры дзвярах стаў. Вось, ну і больш-менш у сувязі з тым, што уже святар, ведаю гэтыя ўсе літургічныя абрады, як яны павінны адбывацца, і ведаю таксама захаванне цела, як павінна быць у гэтым моманце. Ну, і вось паводле таго, як мяне вучылі, я там да гэтага стаўлюся. І тут у нейкім моманце такое шыпенне, я бы сказаў так, вось, як жмі, на колені! І па нагам парасолькай пачуў. Бабуля біла мяне, шыпячы мне, каб я стаў на калені. Ну што, бабуля кажа, дык бабуля ж лепей ведае ад святара, як трэба. Стаў на калені, пастаяў, вось. Ну, а пазней мша закончылася, я пайшоў да закрысты дзеля таго, каб папрасіць святара магчымасці вось адправіць святую імшу. Бабуля ўцекла. Ну, вось так. Але яна ведала лепей, як трэба захоўвацца. Таму, вось, не, добра, трэба евангелізаваць, але не заўсёды сваё меркаванне выдаваць за меркаванне касцёла. Ну вось я тут якраз і пачуў, як гэта часамі бывае. Па-рознаму бывае. Літургія уласная была выдадзена за літургію касцёла. Далей. Адпаведна падрыхтаваныя свецкія вернікі з'яўляюцца здольнымі прымаць ад святых пастраў тыя касцёльныя пасады і абавязкі, якія яны могуць выконваць згодна з прадпісаннем права. Мы ўжо казалі неаднойчы, што розныя функцыі ў касцёле могуць выконваць не толькі святары. Нават пробашча. Пробашча не. Не? Адміністратара? Не. Тут павінна быць святарскае пасвячэнне. Напрыклад, конечно, это не прыбіральшыца, не гаспады, не пра гэтыя справы гаворыць. Напрыклад, у судзе натарыуса можа быць светская асоба. Больш таго, пасля рэформы судовай здзейсненай папам Францішкам у 2015 годзе могуць быць калегіяльныя суды, там, дзе будзе 2 светскіх асобы, ну і найважнейшае, каб старшынёй быў святар. Таксама у некаторых справах, напрыклад, касцёл, калі заахвочвае ўсе матэрыяльныя справы касцёла, вельмі добра, каб эканомам, напрыклад, быў свецкая асоба, які з'яўляецца добрым спецыялістам у фінансавых справах. Ну, у нас, па сутнасці, у парафіях і так павінен бухгалтер такім чынам быць. Так, павінен быць, так. Напрыклад, пасля
выкладчыкі на каталіцкіх навучальных установах таксама могуць быць асобы свецкія, да? То есть адпаведным чынам падрыхтаваны, калі права ім гэта дазваляе, да, то есть адпаведным чынам падрыхтаваны людзі могуць дапамагаць святым пастырам. А вось так, калі взяць не так агульна, а больш канкрэтна, вось парафія. Звычайная парафія якія? Вось мы казалі пра бухгалтера. Можа быць таксама загадчыкам камітэта касцельнага паводле гэтага. Вось. А што яшчэ можа? За крысціянінам. За крысціянінам можа быць шведскі чалавек. Нават жанчына. Можа быць жанчына, сёстра законная. Тут абсалютна няма тут ніякіх абмежаванняў. Вось, арганістка, да, напрыклад, кантар, катэхеты усялякія. На плебані рознай працы можна выконваць. Вось тут завхоз. Можа быць, сапраўды спіс можа быць не абмежаваны. Абы толькі грошы былі, каб заплаціць. Так, заплаціць грошы, понятно, што можа не заўсёды ты можа быць повар, напрыклад, там трэба адпаведна яшчэ. І, напрыклад, іншаземныя грамадзяне проста не можа быць звязана з матэрыяльнай адказнасцю, там ёсць такія абмежаванні. Вось. Але па сутнасці, такія справы ў касцёле свецкія, больш таго, нават канцлера можа быць свецкая асоба ў курыі. Так. Толькі яна не зможа вырашаць пытанні, звязаныя са святарамі. То пытанне, навошта канцлер? Так, зазвычай са святарамі. Зазвычай з святарамі ўсё ж такі справы звязаны. А справа, якіх звязаны са святарамі, павінен быць. Хіба што двое канцлеру. Адзін для духоўніка, а другі... Две стаўкі, перапрашаю. Две стаўкі. І знову дзесянціна. Мы так вяртаемся ўвесь час на гэтае пытанне. А я казаў, я думаю, герой одного фильма, ставкі нету. Второй ставкі нету. Далей. Светскія вернікі, якія выдзяляюць адпаведнымі ведамі, разумнасцю і сумленнасцю, з'яўляюцца здольнымі для таго, каб аказваць пастарам касцёла дапамогу як эксперты і дарадчыкі, вось, у тым ліку ў складзе розных саветаў згодна з правам. У мяне толькі паўстае пытанне, хто з'яўляецца, скажам, той інстытуцыі, якая правярае вось гэтую здольнасць, разумнасць, інтэлігентнасць. Гэтыя рэчы, здольнасць, разумнасць, конечно, праверыць вельмі цяжка. Вось пабожнасць таксама цяжка праверыць пабожнасць. Тое, што чалавек у першай лаўцы стаіць, не азначае, што ён пабожны. Вось. Але звычайна, канешне, беручы, напрыклад, на нейкую канкрэтную працу чалавека, патрабуе тое, што звычайна дыпломы ад чалавека, нейкія характарыстыкі, хто ён такі. Альбо час нейкі праверачны. Альбо нейкі такі час, бо інакш, як ты гэта зробіш. Але тым не менш, што важна помніць, што яшчэ мы любім паўтараць цытату Бенедыкта XVI з Варшавы 2006 года, што святар павінен быць спецыялістам ад малітвы, ад спаткання чалавека з Богам. Астатнія людзі таксама, то есть не баяцца свецкі дапускаць да кіравання, таксама маёмасцю, можа, касцёльна, да некаторых рэчаў, якія права ім дазваляе выконваць. Сапраўды, права касцёла гэта, мудрыя людзі пісалі. Так. І сапраўды, калі тут не ідзе гаворка, бо касцёл гэта не прыватная ўласнасць святароў толькі, не іх фірма. Толькі гэта касцёл, перадусім, увесь Божы народ. Поэтому, калі светскія вернікі, а сёння сапраўды людзі вельмі адукаваныя. Сёння людзі сапраўды ў касцёл прыходзяць адукаваныя, людзі, якія і некалькі вышэйшых адукацый маюць, якія... Больш адукаваныя за святара? Ужо прайшлі тыя часы, калі святар быў наймудрэйшым... Тым больш часамі ў тэалогіі больш адукаваныя нават. Так, і ўжо не гаворчы пра іншыя справы. Прайшлі тыя часы, калі святар быў наймудрэйшым у вёсцы. Ужо ўсё. Сапраўды. І, конечно, з аднаго боку святарам ёсць куды расці, а з другого боку трэба умець прыняць таксама дапамогу іншага чалавека. Канешне, асцярожна, бо, на жаль, ведаем, каля касцёла розныя людзі круцяцца, і тут всякае можа быць. Вось, але нейкая ж зважлівасць ёсць. Чаму улыбаюся, это адносіне таго, што розныя людзі каля касцёла круцяцца. Сёння размясціў скарбонку католік Бай у катэдральным нашым касцёле. І ксёндз Пробаш, ксёндз Антоній, першае пытанне: ланцуг прынёс? Пытаюся, навошта? Як навошта, кажуць? Забяруць, вынесуць, украдуць, кажа. Трэба, гаворыць, прыкруціць, прывязаць, гаворыць, і на замок павесіць. Так, і, на жаль, ведаем, катедры это даволі часта здараецца. Пакуль не прывяжаш, хоць камеры, хоць дэжурныя, найдуць спосаб, вынесуць. Вось, і цяпер, думаю, як гэта прывязаць, гэтую скарбонку. Ланцугом добрым такім. Далей. Светскі, каб маглі жыць згодна з хрысціянскай навукай, прапаведаваць яе і пры неабходнасці бараніць,
А таксама для таго, каб быць здольнымі да ўдзелу ў ажыццяўленні апостальства, маюць абавязак і права набываць веды аб святой навуцы, здольнасці, згодна са здольнасцямі і магчымасцямі кожнага. Вось. Права да навучання, тэалогіі. Ну так, толькі ў мяне пытанне, тут так знову кажам пра права, магчымасцяў, але тут, напрыклад, гэты канон не бярэ пад увагу магчымасці касцёла і магчымасці знешняга вось гэтае права рэалізаваць. Это ж зноў вяртаемся нашага пытання. Права-то ёсць, ёсць магчымасць. Ну вось. Бо у нас цяпер нібы ёсць гэтая магчымасць, ёсць катэхетычны каледж. Вось. Але калі хтосьці захоча паглыбіць яшчэ больш, тут і ўжо праблема магчымасцяў няма. Так. Пакуль на сённяшні дзень няма ў нас. Далей. Свецкія вернікі таксама маюць абавязак набываць больш глыбокія веды ў святых навуках, якія выкладаюцца ва універсітэтах, акадэміях, факультэтах, а таксама ў інстытутах рэлігійных навук, наведваючы іх лекцыі, атрымоўваючы вучоныя ступені. Зноў такі. Гэты канон да нашым кіраўнікам у эпіскапаце вушы, як кажуць. Права мае. На сённяшні дзень, на жаль, у Беларусі няма магчымасці атрымаць вучоныя ступені з тэалогіі, з кананічнага права і гэтак далей. Трэба рабіць за мяжой. Ну, але права людзі маюць магчымасці абмежаваны. У Беларусі. Ну, можна паехаць за мяжу вучыцца, канешне. Гэта ўсё, канешне, такі каштуе не танна. Навучанне наогул каштуе заўсёды дорага. Ну, але права такое мае. Захоўваючы прадпісанні, якія датычаць патрабуемай здольнасці, свецкія вернікі таксама могуць атрымаць ад кампетэнтнай касцёльнай улады мандат на выкладанне святых навук. То, што мы называем часам кананічная місія, то свецкія вернікі таксама могуць выкладаць, пачынаючы ад парафій, заканчиваючи університетами. Тут уже, можа, як будем про духовных асобаў казаць, духовныя асобы не патрабуюць спецыяльнага мандату. На моцы сакраменту пасвячэнняў могуць это рабіць свецкія вернікі, павінны атрымаць адпаведны дазвол, ардынарыя таго месца, дзе яны будуць выкладаць. Але, зноў-такі, свецкія вернікі могуць выкладаць. Гэты канон з'яўляецца новымі ў адносінах да кодексу 17 года. У старым кодексе выкладаць свецкія людзі не маглі, толькі асобы духоўныя маглі. І выкладаць і, па сутнасці, атрымоўваць навуковыя ступені. Але асоба кансакраваная, якая не з'яўляецца асобай духоўнай, таксама патрабавала вось гэтага місіі кананічнай? І сёння патрабуе. Бо не патрабуе толькі той, хто мае сакрамент пасвячэння. Астатнім. Сёстры законы таксама патрабуюць місіі кананічнай. Дыякан, па сутнасці, мае. Дыякан мае сакрамент пасвячэння. Так, з'яўляецца асобай духоўнай. Далей. Светскія мужчыны, дасягнуўшы таго ўзросту і валодаючы тымі дадзенымі, якія вызначаны дэкрэтам канферэнцыі біскупаў, пасля здзяйснення прадпісанага літургічнага абраду могуць прызначацца на пастаяннае служэнне лектара або акаліта. Аднак прызначэнне на гэтае служэнне не дае ім права да ўтрымання ўзнагароджвання з боку касцёла. Только можа патлумачыць нашым радыёслухачам, што значыць лектар і акаліт. Вось. Перадусім, гэта ёсць функцыі, якія ў касцёлах выконваюць. Сёння справа выглядае так, што па сутнасці можа выконваць кожны. Пачынаючы ад бабы Каці з першай лаўкі, якая можа чытанне пачытаць, заканчваючы клерыкамі, якія прыходзяць на святы. Але па сутнасці для таго, каб чытаць Божае Слово ў касцёле, патрэбны спецыяльны гэты абрад устанаўлення чалавека лектарам. Спецыяльны абрад прызначэння, бо зноў-такі Божае Слово ў касцёле не кожны можа чытаць. На жаль, часамі здараюцца такія сітуацыі, канешне, з любові да дзетак, можа, хочучы дзетак, каб яны там яшчэ стульчык ім паставяць, замбонкі іх не відаць, вось такое дзіцятка выходзіць і танец другога паслання святого, нешта тыдзень вучыцца, нешта прачытаюць, але ніхто нічога не зразумее. Але часамі прачытае так, што лепей за... А часамі так. І што адбываецца? Що ж такі касцёл аб чым тут дбае? Аб тым, каб Божае Слово абвяшчалася належным чынам.
каб яно яшчэ было дзейсным, а дзейсным гэта з благаслаўлення самого касцёла, так. бо тут така Каб гаворыцца чыталі пра ласкі Божыя, якія нясе ў сабе само слова Божае ўжо, здзяйснення гэтага чыну. Так, і поэтому, напрыклад, пры фармацыі семінарыйнай на 3-м курсе заўсёды семінарысты атрымаюць ту паслугу лектара, на 4-м акаліта. Акаліта той, хто можа ў надзвычайных выпадках раздзяляць святую камунію. Зноў-такі ў надзвычайных выпадках. І гэта кранаецца толькі мужчыны. Толькі мужчыны. Канон гаворыць пра тое, што это мужчыны. Ну і лектар у семінарыі можа таксама асвячаць великапостную страву. Ну, это уже свячэнне яек великапостных, это уже такая справа. Касцёл дазваляе. У семінарыі, так, семінарыстам. Так, семінарыст не дазваляе, вось, ну, але гэта ўжо гэта якраз не звязана з паслугай лектара. Ну так. Это просто касцёл дае, ну, каб нейкім чым абмежаваць, хто можа, ну, вось, бо клерык без сутанны прыйдзе свячаць ежу, ну, то трошки яшчэ можа малавата, як ужо сутану адзеўшы, ну, то ўжо можна. Але павінен быць лектарам. Ну, гэта зноў-такі, гэта не патрабаванне для сапраўднасці свячэння яек, перапрашаю. Бо нас так вучылі, поэтому я не ведаю дакладна. Дрэнна навучылі. Так. Не, бо гэта бо казалі не пра клерыка, а менавіта пра таго, хто ўжо атрымаў увод у функцыю лектара. Можа быць, у нейкай семінары ці ў дыцэзіі такое права ёсць. Но але гэтыя паслугі не звязаны паміж сабой. Не звязаны паміж сабой функцыя чытання Божага слова і прапрашаю благословення яек у Великую суботу. Ну, это розныя функцыі. Я разумею. Хаця можна іх звязаць, конечно, ну, можна розныя рэчы звязаць паміж сабой, да, ну, але, напрыклад, ну, чытаць чытанне можа той, хто мае правы катэгорыі С. Ну, можа такое прыдумаць па сутнасці, да? Можна. Вось, поэтому, то есть, але гэтыя рэчы не значыць, што калі ты без правоў прыйдзеш, пачытаеш. Але як адносіць вось святога пісання, асабліва пасланне, мне здаецца, святого Павла, які забараняў жанчынам прамаўляць у касцёле і навучаць у касцёле. Ну, так, і да сённяшняга дня ёсць прамаўляць у касцёле казанні могуць тыя, хто мае сакрамент пасвячэння, гэта мужчыны. Ну так, але адносне чытання. Чытання, скажем, поэтому толькі это кананічнае права гаворыць. Права літургічнае, якое запісана ў мшале, ў іншых дакументах, у уводзінах да мшалу, гаворыць, што па сутнасці можна часамі таксама дазволіць, скажем так, людзей, якія не маюць спецыяльнага благаслаўлення, нават жанчынам, каб яны Божае слово чыталі. Ну, часцей за ўсё парафія так адбываецца. Хто сёння? Ты чытаеш заўтра, ты псаль спяваеш. То, значит, тут ёсць розныя рэчы. Літургічнае права і кананічнае права. З паслугай лектара трошки яшчэ б ўсё ж такі чытанне пачытаць, ну, там можна людзей выбраць. Горш са святой камуніі. Вот раздаць святую камунію, ну, ўсё ж такі павінны быць святары, або д'яканы, ну, біскупы, понятно. У надзвычайным выпадку. У надзвычайных пытанне, што такое надзвычайнае. Вось это заўсёды і ў краінах заходняй Еўропы это пытанне, што значыць надзвычайна. Да? То есть, і само слова гаворыць, то есть яны павінны гэта рабіць тады, калі звычайны распарадчык не можа. Напрыклад, ведаю парафію, дзе, ну, святар не можа хадзіць. Так, напрыклад, вельмі цяжка яму хадзіць, ён да алтара неяк прыйдзе, што адпраўляць, понятна, светскія вернікі пасля ідуць камунію удзяляць, бо яму цяжка, фізічна не можа гэта зрабіць. Ось, але ёсць такія сітуацыі, што святар прыняў святую камунію і пашоў, сеў, а светскія вернікі ідуць камунію удзяляць. Такого быць не можа. А асабліва, калі гэтыя акаліты з'яўляюцца жанчыны. Жанчыны. Больш таго, можа быць такое, што святар паспавядаў, а тут пару мужчын ёсць камунію удзеляць. Не. Гэта заданне святара. Не можа так, сёння ідзе тэлевізор глядзець, людзі светскія удзяляць камунію. І не таму, што яны горшыя, ні ў якім выпадку, не. Іншае заданне маюць. Кожны мае касцёле сваё заданне. Святаром становішся для таго, каб цэлебраваць сакрамэнты, каб таксама карміць людзей целам Хрыста, і гэтак далей, гэтак далей. Гэта твая функцыя, это твая работа. Вось. І поэтому вельмі лёгка нельга прыкрывацца надзвычайнымі гэтымі распарадчыкамі. Поэтому, але касцёл гаворыць, што могуць быць вызначаныя. Да? Больш таго, там, дзе існуе патрэба касцёла пры недахопе святароў, нават светскія вернікі, нават не будучы лектарамі і акалітамі, могуць выконваць некаторых абавязкі, ажыццяўляць служэнне слова, праводзіць літургічныя малітвы, удзяляць хрост і раздзяляць святую камунію згодна з прадпісаннямі права. Самі нават ведаю, у некаторых сітуацыях была недаўна сітуацыя ў адной парафіі, не было святара, вось былі сёстры там на парафіі, біскуп даў ім дазвол у буднія дні праводзіць набажэнства, там ружанец, Божае слово пачытаць, іх сёстры маглі ўдзеліць святую камунію. Ну, я ведаю такую сітуацыю, у мяне ў бацькоў было, калі мама памірала, вось, то бацька па сутнасці атрымаў дазвол ад біскупа і кожны дзень насіў святую камунію ёй. Ну, так у такія, але кажу, сітуацыі заўсёды такія, ну, трошкі надзвычайныя, да?
Вось. І можа ўжо астатняе, што свецкія, якія пастаянна або часова прысвячаюць сябе касцёльнаму служэнню, павінны атрымаць належную падрыхтоўку на касцёльнае служэнне. Закрыстыянін, арганіст. Мусіць быць падрыхтоўка, не можна так абы цапы. Так. Ну і заўсёды, канешне, трэба ведаць, якія людзі служаць у касцёле. Было некалькі такіх непрыемных сітуацый. Ксёндз Пробашч, хочучы чалавека любымі праўдамі і непраўдамі прывесці ў касцёл, да, ўсё міністрантам зробіш яго і там і тацу даў лічыць, ну, пасля чалавек абакраў Пробашча і тацу і касцёл, усё, што хочаш. Ну, казалось, там было добрае такое крымінальнае мінулае гэта чалавека. Ну, але любымі сродкамі хацелася прывесці ў касцёл. Што выйшла? Што выйшла, тое мае. Поэтому... Дзякую шчыра. На жаль, мы таксама абмежаваны ў часе. Дзякую шчыра вам, ксёндз Дмітрый, за вашу навуку. Дзякую таксама нашым радыёслухачам. І калі ёсць нейкія пытанні, то, калі ласка, дасылайце, і мы на наступны раз, таксама як у гэты раз і мінулы раз, таксама гэтыя пытанні агучым і будзем імкнуцца адказаць вам на вашыя пытанні. Пахвалёны Езус Христос. Навеки вечные. Вы слухали передачу «Кодекс канонічнага права» з ксяндзом Дмітрием Пухальскім.